2 кастрычніка 1413 года у невялікай вёсцы Гародля, якая стаіць на рацэ Буг, это цяпер на самай мяжы Польшчы і Украіны, сабраліся дэлегацыі адпаведна каралеўства польскага на чале з каралём Ягайлам і вялікага княства літоўскага на чале з князем Вітаўтам. От, знайшлі дзе збірацца. А мо яны з горадняй пераблыталі і выслалі запрашэнні з памылкай. Не, тут ніякай блытаніны. На той момант Луцк быў моцным цэнтрам княжскай улады ў вялікім княстве літоўскім. Таму сустрэцца на мяжы паміж Луцкам і Кракавам было цалкам сабе дарэчнай ідэяй. Вось жа, сабраліся яны пераможцамі, бо гэта было праз 3 гады пасля знакамітай Грунвальдскай бітвы, дзе Вітаўт з Ягайлам ушчэнт разграмілі магутны і, падавалася, непераможны ордэн крыжакоў. Вестка пра гэту легендарную перамогу разышлася па ўсёй Еўропе. Але рэдка так бывае, каб усё было добра. Шэраг праблем прымусілі 2 магутных манархаў зладзіць гэту сустрэчу. Што, піва нямецкае скончылася? Вельмі смешна. Прычыны былі іншыя. Па-першае, крыжакі не былі дабітыя канчаткова. Замацаваўшыся ў сваёй непрыступнай крэпасці Мальбарк, яны па ўсёй Еўропе шукалі сілы, каб адпомсціць крыўдзіцелям і аднавіць сваю магутнасць. Другая прычына была ў адносінах паміж ВКЛ і Польшчай. Там все было складана, бо Ягайла ад пачатку быў князем Літвы і толькі пазней стаў каралём Польшчы, а Вітаўт, паваяваўшы з Ягайлам, змог дабіцца права кіраваць якраз Літвой. Ну і ўсё было моцна пераблытана. Войны, саюзы, інтрыгі, дамоўленасці. За 30 год сумеснага кіравання 2 стрыечных братоў все гэта сплялося ў вельмі тугі вузел, які ў нейкі момант трэба было разблытаць. Адсекчы вузел і праблемы з галавы. Не дзякуйце. Можна і адсекчы. Тут жа сэнс у іншым. Пераможцы, а Вітаўт з Ягайлам былі пераможцамі, мусяць дамаўляцца па-новаму. Ну і дамовіліся. Па выніку гарадзельскай уніі саюз Польшчы з ВКЛ яшчэ больш узмацніўся. Але Вітаўт у той жа час атрымаў больш свабоды дзеяння ўнутры ВКЛ. Карацей, усе больш-менш засталіся задаволеныя. І вось тут важны момант. Каб замацаваць гэту дамову, 47 польскіх шляхцічаў перадалі 47 баярскім родам Літвы свае гербы. І гэта стала важнай падзеяй у нашай гісторыі, бо такім чынам эліта ВКЛ была ўключана ў сям'ю еўрапейскага рыцарства. У сэнсе перадалі, а сабе што пакінулі? Ну, яны не канкрэтна гербы перадалі, а права літоўскім баярам карыстацца такімі ж выявамі на сваіх гербах. Але і сабе гэта права натуральна пакінулі. Дык а што, нашыя не маглі самі сабе намаляваць герб? Коціка б якога туды ўставілі, ну, ці ў найгоршым разе льва. Ты нічого не разумееш. Намаляваць можна што заўгодна, але гэта не будзе лічыцца гербам. А чаго так? А таго. Вось давайце сёння і пагаворым пра гербы. Што гэта такое, як яны з'явіліся на нашых землях і чаму іх нельга проста так намаляваць. Чимахайло, суседзі! Паглядзі, які прыгожы герб мне палякі далі. Герб для сапраўдных ваяроў, мужикоў, баявая сякера, каб трушчыць ёю чарапы нашых ворагаў. Прыгажосць! Пачакай, паверні бокам. Хей, надурэлі цябе, глядзі, это ж чан, бочка нейкая, а гэта змеявік. Это нейкі апарат, каб брашку рабіць. Што, мяне надурылі? Развялі, як малакасоса жаўтацёбіка. Як яны маглі? Пайду памяняю. Эй, палякі, у мяне пытанні да вас. Што вы мне за герб далі? Герб – гэта выява, якая сімвалізуе уладальніка герба і яго маёмасць. Ну, такое сабе фірмовае лога, якое уладальнік фірмы кляпае на майкі, кепкі, кубкі і ўсё такое рознае. А які ў нас герб? Герб, у сэнсе сімвал, які ў нас? Ну, на жаль, 3 не вельмі разумныя істоты, сімвал наш. Это ты пра каго? А, не звяртайце ўвагі.
Маркіраваць свае прадметы рознымі сімваламі людзі прыдумалі яшчэ ў глыбокай старажытнасці. І тут, падаецца, не трэба было асабліва шмат інтэлектуальна напружвацца. Маеш сякеру, збан, кош ці нешта яшчэ каштоўнае, пазначаеш яго нейкім простым геаметрычным сімвалам. Яно і зручна, і можна ўсім паказаць, што гэта абярэг ад злых духаў. Калі дзесьці вырастала больш развітая цывілізацыя, там такія знакі пачалі іграць большую ролю, бо абазначалі ўжо не проста прадметы, а нейкія з'явы. Ось, напрыклад, у старажытнай Грэцыі ваяры на сваіх шчытах малявалі розныя цікавыя лагатыпы, каб адрозніваць сваіх ад чужых. Дарэчы, менавіта ў старажытнай Грэцыі прыдумалі слова «эмблема», што абазначае, перакладаецца як «устаўленая частка». На нашых землях практыка індывідуальных сімвалаў ці клеймаў таксама была распаўсюджаная. Розныя геаметрычныя значкі знаходзяць археолагі, напрыклад, на старажытнай кераміцы. Дарэчы, гэта даўняя традыцыя часткова дайшла і да нашых дзён. Вось, напрыклад, бортнікі пазначаюць свае борці менавіта такімі знакамі. У кожнага бортніка свая геаметрычная фігурка. Ну, мы за іх рады, вядома. Але хто гэта? Бортнікі? Так. Ну, гэта вельмі старадаўняя прафесія людзей, якія здабываюць мёд ад дзікіх пчолаў. Альбо ў дуплах дрэваў, альбо робяць борці. Гэта такое беравяно, унутры якога таксама выразаецца дупло, яно вешаецца на дрэва і адтуль здабываецца мёд. Бортнікі і сёння існуюць у Беларусі. Ну і пры гэтым відавочна, што сыны бралі сімвалы сваіх бацькоў, бо гэта было зручна і выгадна. Сімвалы ж былі на канкрэтных карысных прадметах. І такім чынам фармавалася спадчыннасць розных эмблем. Калі на нашых землях пачала разрастацца сістэма улады і фармавацца тое, што мы называем цяпер Кіеўскай Руссю, некаторыя сімвалы пачалі набываць большае значэнне. І самым важным стаў сімвал Кіеўскай княскай дынастыі, геаметрычная фігура, якую мы цяпер ведаем пад назвай трызуб, герб Украіны. Гісторыкі часта спрачаюцца, што схавана ў гэтым сімвале трызуб. Нехта бачыць там сокала, нехта ружу, але відавочна, што гэты сімвал вырас якраз з такога геаметрычнага знака клейма, рысачка і тры палачкі. Калі на Русі з'явілася пісьмо і пашырыліся практыкі напісання розных лістоў і грамат, гэтыя сімвалы пераехалі яшчэ і на пячаткі. Ну і такім чынам князі выстаўлялі свае знакі на пячатках, а простыя людзі на борцях, збанах і там, дзе ім было яшчэ трэба. У 13 стагоддзі на нашыя землі пачала пранікаць еўрапейская гербавая традыцыя. І некаторыя баяры пачалі прыдумляць сабе сімвалы ўжо ў еўрапейскім стылі. Гэта значыцца ніякіх там глупых рысачак, палачак і кружочкаў, а замест іх прыгожыя і львы, цмокі, ружы і мячы. Нафіга ім мячы? Яны што, футбол гулялі? Футбол? А, мячы, ну, канешне, футбол. Была ж міжземная ліга. Яны з крыжакамі раз на год хадзілі на футбольны турнір. Ого! Нічого сабе. Я і не ведаў. Поўдзелы. Мячы, ну, ад слова. Меч. Мячы. Мячы гэта яны, дарэчы, у крыжакоў падгледзелі. Такім чынам, у адных баяр у князёў заставаліся геаметрычныя сімвалы, а ў другіх маляваныя выявы. Суседзя, што это у тебя такое? Паглядзі, новы герб сабе замовіў у італьянскіх майстроў. Паводле новых еўрапейскіх тэндэнцыяў. Глядзі, як намалявалі. Якая дэталізацыя, якія элементы. Вельмі дэталёва, праўда. Вельмі прыгожа. Пэўне, ні ў кога з суседзяў у нас такога няма. А то ні ў кога няма. Пэўне, і ў мясцовага баярства ні ў кога няма такога герба. А куды там у баярству да такіх гербаў? Вядома, няма. Я думаю, што нават ні ў кога з князёў ВКЛ такога герба няма. І ў князёў няма. Я вот нават думаю, што ў вялікага князя няма такога герба. І ў вялікага князя... А ёшкін кот. Што, думаеш, мяне чацвяртуе? Ну, можа, не чацвяртуе, але вот у яму з такімі медведзямі можаш закінуць. Што, зноўку трэба мяняць? Зноўку трэба мяняць. Пайшоў мяняць. Тут добры прыклад якраз два браты Вітаўт і Ягайла. Ягайла часцей карыстаўся гербам пагоня, і гэта відавочна ўплыў заходняй традыцыі маляваны герб. А Вітаўт часцей карыстаўся гербам калюмны. І гэта сімвал відавочна графічны. Ян Длугаш пісаў, што Вітаўт гэтым знакам пазначаў сваіх коней.
Ну і гэта ясны графічны сімвал, які можна нанесці на зброю, на збан, на коня, ну альбо зрабіць сімвалам сваёй улады. Глядзі ты, дык гэты герб падобны да трызуба. Это ты добра заўважыў. Шматлікія гісторыкі лічаць, што два гэтыя сімвалы звязаны. Дык вось, калі падсумоўваць, можна сказаць, што ў 14 стагоддзі на нашых землях кожны прыдумляў сабе герб, які хацеў, пакуль не здарылася гарадзельская унія, і да нас не прыйшлі еўрапейскія гербы. Дык і ў чым розніца? І тут коні ды мячы, і там. Розніца не ў малюнку, а ў тым, хто табе гэты малюнак дае і ці заслужыў ты яго. У сэнсе заслужыў. Ты ж сам казаў, хто што хацеў, той і прыдумляў. Ну, вось тут і розніца, бо ў Еўропе было крыху не так, як у нас. Дакладней, спачатку так і было. Кожны маляваў, што хацеў. Нейкія сімвалы станавіліся князькімі, атрымлівалі большы статус, нейкія былі спадчыннымі, але ніхто нічога асабліва не кантраляваў. Пакуль у 11 стагоддзі не здарыўся бум гербоў у Еўропе. Даследчыкі часам звязваюць гэта са зменамі ў амуніцыі ваяроў. Ну, нібыта шлемы і кальчугі пачалі закрываць цалкам твар ваяроў, і князі пачалі маляваць у іх на шчытах свае гербы, ну, для таго, каб адрозніваць сваіх ад чужых. Але галоўнай прычынай было хутчэй за ўсё фармаванне ў той час такой з'явы, як рыцарства. У рыцары мог пасвяціць кароль, ну ці іншы рыцар. Права стаць рыцарам трэба было заслужыць на поле бітвы. І разам з атрыманнем статуса рыцара чалавек атрымліваў і свой лагатып, герб. Як прыдумляліся малюнкі для герба, ніхто дакладна не ведае. Але хутчэй за ўсё гэта быў супольны крэатыў намінанта і намінуючага. Нейкія сямейныя байкі, асабістыя эстэтычныя перавагі, гарэзлівы настрой, і вось у цябе на шчыце сякера, мядзведзь, кветка ці які-небудзь адзінарог. Былі і досыць смешныя прыклады. Па легендзе, фламандскі рыцар Жан Абенбрук падчас абароны Брюгі ад ворагаў павесіў на гарадской сцяне свае моцна ўжо брудныя падштаннікі, каб зняважыць ворага. Кароль уразіўся ягонай мужнасцю і даў яму такі вось герб. Паступова герб пачаў граць усё большае і большае значэнне і станавіўся такім сабе крыху пашпартам рыцара. Бо калі ў цябе ёсць герб, значыцца, нехта цябе ўжо пасвяціў у рыцары. Прытым, што ў тыя часы рыцарскае саслоўе ўсё больш і больш разрасталася, такі хай сабе і ненадзейны дакумент пачаў адыгрываць вельмі важную ролю. Дык намаляваў сабе герб, і ты ўжо рыцар? А вось не скажы, не ўсё так проста. Па-першае, геральдычныя правілы з кожным дзесяцігоддзям станавіліся ўсё больш дакладныя і строгія. Вось гэта шчыт альбо тарча, у ёй змяшчаецца малы герб. Калі зверху з'яўляецца шлем, а па баках падпоркі, то гэта ўжо вялікі герб. Калі ззаду намаляваны плашч, то гэта каралеўскі герб. І такіх правілаў было вельмі шмат. Яны датычыліся нават колеру, якія можна было выкарыстоўваць на гербе, бо не дапускалася судакранання некаторых з іх. Карацей, все было непросто. Это як сістэма абароны сучасных пашпартоў. І менавіта таму ў Еўропе нельга было проста намаляваць сабе герб. Нават калі ты яго намалюеш, то за такое цябе маглі пакараць смерцю, бо гэта была як падробка дакументаў. Герб, каб насіць, трэба было заслужыць. Трэба было, каб герб табе нехта даў. Чимахайла, суседзе, глядзі, нарэшце сапраўдны герб сабе прыдбаў за 60 коп літоўскіх грошай. Глядзі, тут голограмма, двойная оборона, биометрия, под ультрафиолетом. Тут смог высвятляется. Все сапраўднае. Документы дали. Поеду нарэшце за мяжу. На рыцарскую олимпиаду ў Парыж. Буду за золото там змагацца. Куме, ты як язычнікам быў дурань, так і пахрысціўшыся ім застаўся. Ты паглядзі, вот тут вот, глядзі, залаты колер сыходзіцца са срэбраным, а такое не можа быць на гербе. І ўвогуле, галаграма это бураком намаляваная.
Дзе ты купляў гэты герб? Ну як у гальшанах на базары? У гальшанах на базары, падробка это, куме. Ну ё-маё, ну колькі можна? Я ўжо замучыўся, я ўжо не ведаю, што рабіць з тымі гербамі. Зноўку мяняць трэба. У 13 стагоддзі такая вось еўрапейская гербавая культура прыходзіць у Польшчу. Але польскае рыцарства крыху па-свойму ўспрыняла гэту традыцыю. У Еўропе адзін герб мог належаць адному роду, а ў Польшчы адным гербам карысталіся некалькі сем'яў і такім чынам утваралі такую сабе каманду, аб'яднаную адзіным сімвалам. Ой, ды проста на дызайнеры эканомілі. А вось гісторыкі на гэту тэму пакуль што спрачаюцца, але наўрад ці прычына была такая. І вось тут мы вяртаемся ў пачатак нашай перадачы. У 1413 годзе падчас гарадзельскай уніі менавіта вось гэта асаблівая традыцыя польскага рыцарства дазволіла ім уключыць у свае вось гэтыя вось гербавыя каманды шляхту з Вялікага княства літоўскага. І 47 літоўскіх баярскіх радоў адклалі свае радавыя сімвалы і прынялі польскія гербы, такім чынам увайшоўшы ў сям'ю еўрапейскага рыцарства. Чаму яны змаглі это зрабіць? Бо яны не самі прыдумалі сабе нейкія знакі, а атрымалі іх ад іншых па ўсіх правілах. Але ў 1413 годзе гэта гісторыя не завершылася. Працэс змены гербавай традыцыі ў ВКЛ быў вельмі паступовы. Яшчэ доўгі час, асабліва на рускіх землях, баяры і князі працягвалі выкарыстоўваць свае старадаўнія клеймы як гербы. Былі нават гісторыі, калі літоўскія баяры пасля нейкіх сварак з палякамі адсылалі назад ім іхнія гербы і вярталіся да сваіх старадаўніх сімвалаў. Але па выніку прагрэс перамог, і ўся тутэйшая шляхта рознымі шляхамі атрымала еўрапейскую геральдычную сімволіку. Дык яны палякам прадаліся. Ну вось гэта добрая нагода для дыскусій і абмеркаванняў у стылі альтэрнатыўнай гісторыі. Ці было б лепей у той сітуацыі пакінуць сваё? Жару гэтай дыскусіі дадае і той факт, што ў 1413 годзе гербы атрымалі толькі літоўскія, а не рускія князі. Ну, але здарылася тое, што здарылася. Менавіта такім вось чынам у нас і развілася еўрапейская геральдычная традыцыя. З цягам часу кожны шляхецкі род займеў свой герб. А ў 18 стагоддзі з'явіліся гербоўнікі, якія вы і зараз можаце пагартаць і спрабаваць знайсці там сваіх продкаў і такім чынам даведацца, які у вас герб. Галоўнае, каб не брудныя падштанікі.